Паважаныя парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі. Сёння мы праслухалі Евангелие ад Марка, першую главу, калі Езус прымае хрост у Иордане, вядома, сёння свята хросту Пана. Але давайте паглядзім, што адбываецца пасля хросту Пана, адразу пасля хросту Езуса. Што далей Езус робіць? Открываем Евангелие Марка, читаем наступную 12-ю строку. І зараз, пасля хросту ж, зараз вядзе яго дух у пустыню. І ён прабываў у пустыні 40 дзён. Выпрабоўваўся д'яблам і жыў побач са звярамі, і анёлы паслугівалі яму. Пасля таго, як Ян быў узяты, прыбыў Езус далей у Галілею, прапаведваючы добрую навіну валадарства Божага. І казаў: споўніўся час і наблізілася Божае валадарства. Навяртайцеся і верце Евангелію. Далей читаем у гэтай ж главе ад 23 строкі. Калі Езус прыбыў у Кафарнаум, у сінагозе быў чалавек апанаваны з нячыстым духам і крычаў: «Што табе да нас, Езус з Назарэта? Ты прыйшоў загубіць нас? Ведаю, хто ты. Ты святы Божы». Далей, калі глядзім Евангелие Марка, у 3 главе ўжо чытаем, да? Езус вызначыў 12, это ўжо пра тое апавядае евангеліст, калі Езус ужо паклікаў апосталаў, вызначыў 12, каб яны былі пры ім, і пасылаў іх прапаведваць, каб яны мелі ўладу аздараўляць хваробы і выганяць дэманаў. Езус прымае хрост і распачынае сваю місію. І першае, што Езус робіць, ідзе на пустыню, каб перамагчы спакусы д'ябла. Цяпер давайте паглядзім на абрад святога хросту. На што, дарэчы, мы вельмі рэдка звяртаем увагу, а нават і святары, духоўныя асобы. Да? Падчас абраду хросту, перад тым, як адбываецца асвячэнне вады, ёсць момант малітвы, званага малітва экзарцызма. І там чытаем, ёсць другая версія, ёсць версія А, ёсць версія Б. Вось версію Б я часцей пачаў ужываць, таму што яна выразна абвяшчае, што адбываецца падчас хросту. Святар моліцца да Бога і кажа: «Пане Божа ўсемагутны, Ты паслаў свайго адзінароднага Сына, каб чалавека, зняволенага грахом, адарыць свабодаю Тваіх дзяцей. Ты ведаеш, што гэтае дзіця сустрэнецца са спакусамі гэтага свету і павінна будзе змагацца з подступамі злога духа. Таму пакорна просім Цябе моцаю мукі і ўваскрасення Твайго Сына, ачысці яго ад плямы першароднага граху і умацаваўшы ласкаю Хрыста, няспынна ахоўвай яго на жыццёвым шляху праз Хрыста Пана нашага». Потым святар падыходзіць да дзіцятка і накладае на яго руку і кажа: «Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен». Адбываецца абрад экзарцызму. Мы вельмі часта не звяртаем на гэта ўвагу, а гэта вельмі важная місія Касцёла. Езус даверыў апосталам уладу дапамагаць людзям
аздараўляць іх духоўна, таксама і фізічна, але і выганяць дэманаў. Христианское жыццё, мои дорогие браты и сестры, это неспынное змаганне с подступами злого духа. Мало про это кажется в костёле, мало про это проповедуется. Так, як бы д'ябла не было, так, як бы гэта было неважне, неістотне. Вядома, вы скажете, пробач экзарцыста, мы канцэнтруем на то увагу. Так, канцэнтруй на гэтым увагу, бо Господь мне дае праз эту паслугу вялікае пазнанне, што зло, мае хорошае, гэта не ідэя, што зло гэта нейкі-то там моральное состояние, нравственное. Зло это особа. За злом стаіць канкрэтна злы дух. І Касцёл ад пачатку, падчас хросту дзіцяці яшчэ моліцца аб вызваленні дзіцяці з моцы злога. Таму што мы ўсе нараджаемся і прыходзім у гэты свет са скажонай, слабой чалавечай прыродай у граху. І Господь нас вызваляе з першароднага граху, але наша прырода людская, яна перапоўнена слабасцямі, страсцямі, пажадлівасцю цела, пажадлівасцю вачэй і гардыняй. Мы пастаянна павінны працаваць і змагацца з подступамі злога духа. Таму Езус нам паказаў прыклад. Пасля хросту Ён выходзіць на пустыню. І паказаў, як змагацца з подступамі злога духа. Божым словом, моцаю духа і нравственным жыццём, маральным. Езус быў чысты. Езус паказаў нам шлях. Толькі з Езусам, мои дорогие браты и сестры, толькі з Езусам, будучи дзецьмі Божымі, будучи хрысціянамі, мы зможам перамагчы спакусы злога духа. Гэта ў духовным жыцці нельга ігнараваць, нельга. Бо ёсць две скрайнасці ў сучасным свеце, якія мы назіраем. Ёсць полный игнор, полное непринятие духовного мира, то есть люди не верят ни в Бога, ни в сатану, да? То есть атеизм, и не усведомляют себе духовного света, але то, что они его не усведомляют, это не значит, что он их на их не дейничает. Правда, да? Вот. А есть другая крайность, это сатанизация света, да? То есть люди настолько цікавятся духовным миром, что погружаются в магию, в оккультизм, у розныя восточныя трансцэндэнтныя медытацыі. Гэта прыцягвае людзей, цікавасць людзей, да? Энергией, наднатуральными здольностями, там магией, там все это, разумеете, этого просто сегодня вот столько. Две крайности. Игноранция духовного света и погружение в оккультизм и магию под уладу демонов. Поэтому христиане, дети Божии, мы повинны ясно и разважливо, трымаючыся Слова Божьего, разуметь духовный свет и змагаться с подступами дьявола. Я сегодня у детей пытался на імши святой в 11 годин. Дети, як у катехизме навучае Касцёл про анёлов. Кто такие анёлы? Давайте вспомним с катехизма. Анёлы – это духи, якія не маюць цела, але маюць что? Розум и волю. А мы маем розум и волю. Духи, анёлы, вельмі падобныя да нас, толькі яны не маюць цела. Это значыць, мы іх не бачым, але яны ёсць. І свет духовны існуе. І Касцёл навучае, што ёсць свет анёлаў Божых, якія служаць Богу, служаць чалавеку, але ёсць свет упавших анёлов. Это сатана, это дьявол, это падшие анёлы. И от них исходит зло. Зло – это не идея, не идеология. Это конкретная моц, сила. И поэтому вельми важно, как мы трымаліся Господа, как мы у духовном житті не играліся з этими штучками. И вельми важно, как мы умели, по крайней мере,
простую речь вам показываю. Сатана, манипулируя и спокушая нас на узроўні розуму и воли, бо он есть особа, и он умеет дзейнічаць на нашем розуме ослабленным. Усе манипуляции злого духа происходят на розуме, не? Праз розум. Наш духовный свет, наш духовный мир, он связан с интеллектом, с розумом и нашей волей. Розум подает нам информацию в сердце, и мы принимаем решение, наша воля. Мы двигаемся, мы принимаем какие-то конкретные чины. Поэтому вельми важно следить, что у нас в голове, какие думки, что там отбывается, какую информацию мы подаем, что мы читаем, что мы глядим, что мы сеем у наше сердце. Это вельми важно. Святый Ян Апостол сегодня у другим читанні ми почули, каже такі слови. Кожний, хто вірить, що Єсус є Месія, від Бога народжений, і кожний, хто любить, хто народився від Його, виконує заповіді Його. Розумієте, Божий чоловік, християнин, и он выполняет Божьи заповеди. То есть все, что суперечит Божьим заповедям, это супроть Бога. Супроть Бога. Коли мы грешим сведомо, выбираем зло, то Писание каже, что мы дети дьявола, а не дети Бога. Коли мы идем супроть заповеди любови Бога и ближнего, коли мы ненавидим брата, коли мы ломаем Божий закон, то мы поддаемся подступам злого духа. И мы починаем жить под уладой Его. Сведомо, несведомо. Вельми важно, как мы, мои дорогие христиане, не игнорировали свет духов, как мы разумели, что есть злый дух, что мы постоянно повинны сочить за своим разумом, за нашими жаданиями, за тем, что происходит в нашем сердце. Бо злый дух манипулирует там и тут. Розум и воля, розум и сердце. Тому постоянно вам кажу про то, что сердце повинно быть очищено, сердце повинно быть свободное, не зневоленное. Иисус скажет, что сердце походит пожадливости, злые помыслы, забойства, крадежи. Там все скрыто. Предметом розум, запомните, повинно быть только добро. Пробачте, правда. Предметом розуму повинна быть правда. А предметом воли есть добро. Коли розум твой выбирая ложь, альбо скрытую, за правдой идти по ложь, за правдой скрывая вельми часто дьявол ложь, то ты выбираешь ложь. И твой розум подданный манипуляции злого духа. Коли твое сердце, не выбирая добро, а выбирая зло, то ты поддаешься подступам злого. Бо ты идешь на компромисс со злом. Вельми важно працаваць над этим, мои дорогие. Мы приняли хрост. Многие люди не усведомляют себе, что это задание, это миссия. Христос нам показал этот шлях. Я вам показал это на прикладе Евангелия. Прочитайте всю первую главу. Евангелие Марка. Иисус приймає хрост, ще раз повторяю, ми чуємо голос Отца, это мой Сын, умилованный. Иисус йде на пустыню и починає свою миссию. Змагатися со злым духом, проповедовать Божие володарство и допомагать людям. Это миссия христиан. Поэтому, что нам треба робити, так ось сьогодні я хотів про це і казати, і так само, як в інтернеті мене про це почули, що християне не повинні ігнорувати подступов злого духа, а повинні працювати і триматися Єсуса, триматися Божого Слова, триматися моці Духа Святого. Потому что сатана вельми часто манипулируя нами, нас подманывает. Нищить наше життя, нищить наші сім'ї, нищить костьоли, нищить віру. Поглядіться,
як моцна зманіпуліраваў злы дух сёння нават на пандэміі. Якая колькасць людзей адвярнулася ад Бога. Што ў гісторыі было наадварот. Уже неаднакратна прапаведнікі пра гэта казалі. У гісторыі хрысціянства, калі была некая пандэмія, трагедія, неважна, людзі гарнуліся да Бога. А сёння людзі закрыліся, схаваліся ад Бога. Бо ў касцёле мы з'яўляемся істочнікам заражэння. Паддаліся маніпуляцыі злога духа. Касцёл вучыць разважлівасці з самага пачатку, нават дыспенсу касцёл даў. Але нельга ад Бога адхіліцца. Нельга паддацца панікі і страху. Увы, многія паддаліся. Я паказаў вам толькі адзін момант. А сколькі такіх у нашых сем'ях, у працах, у нашым духоўным жыцці? Як часта мы не разумеем, што мы чытаем, што мы глядзім, якія нават мульцікі нашы дзеці глядзяць. У свеце сапраўды ёсць многа зла, і гэта не можна ігнарыраваць. Мы павінны вучыцца распазнаваць. Мы павінны маліцца і прасіць у Бога дара распазнання духаў. Ёсць такі дар распазнання духаў. Каб ты меў інтуіцыю, Божы чалавек, што ёсць добрае, а што ёсць злое. Што ад Бога, а што ад злога. А калі не ўмееце распазнаваць самі, мае хорошыя, то ў вас ёсць духоўныя настаўнікі. Пытайцеся, каб не папасці ў лавушку злога. Сколькі людзей пападае ў лавушку сёння злога духа? Бо шукаюць аздараўленняў, шукаюць нейкай інфармацыі, шукаюць нейкіх надзвычайных рэчаў, а потым плацяць цэлымі пакаленнямі за гэта. А мне гэта вядома як экзарцысту. Цэлымі пакаленнямі. Унукі і праўнукі потым нясуць адказнасць за тое, што хтосьці ў свой час пашоў на кампраміс са злым духам. Няхай Гасподзь асвеціць наш розум, няхай наша сэрца адкрыюцца на дзейнасць Божай ласкі, каб мы разумелі, што Христос з'яўляецца для нас моцаю змагання супраць зла гэтага свету. Амен.